Будоўля Александра Манюк лічыць справы свайго жыцця, жыццёвы шлях, абраў, гледзячы на бацьку. Той працаваў будаўніком. Мне нравилось, чым займаецца отец. Он постоянно строіць дома, он ездзіл, как говорится, в хозяйстве сельском, на стройке работал. Мне почему-то потянуло именно по этому пути. Я уже научился пилить, резать, рубить, как говорится, топором. И когда институт наш Брестский открылся, я с удовольствием поступил. Кар'еру пачынаў з майстра. У 1979 годзе прыйшоў у Брэсжылбуд. Працаваў на пасадзе галоўнага інжынера аднога з будаўніча-мантажных упраўленняў, а праз 18 гадоў стаў галоўным інжынерам прадпрыемства. З 2008 года Александр Манюк – генеральны дырэктар прадпрыемства Брэсжылбуд. Сёння яно – адно з вядучых у будаўнічай галіне не толькі в області, але і краіны. Брэсжылбуд добра ведаюць у Прыбалтыкі, Расіі, Швецыі. Зараз вядуцца перамовы з Венгрыяй. Секрет поспеху, кажа Александр Манюк, у пастаянным пошуку новых рашэнняў, у мадэрнізацыі і ўкараненні інавацый. У мінулым годзе здалі ў эксплуатацыю першы ў краіне энергаэфектыўны дом. Сёння главная цель, значит, стаіць у нас на прадпрыемстве выйграць канкурэнтаспасобнасць, апрэдзеліць направленне, щоб мы былі лучшы, щоб мы былі востребаваны не толькі ў нас у стране. На рахунку Брэсжылбуда цэлыя жылыя мікрараёны. Сёлета прадпрыемства плануе пабудаваць 166 тысяч квадратных метраў жылля. Мы очень благодарны судьбе, мы очень благодарны политике нашей страны. Что только вложив деньги, вложив внимание домостроительным комбинатам нашей страны, можно получить результат по социальному главному направлению решения всех вопросов для людей. И мы действительно вот это выполнили успешно. Мне просто хочется, чтобы больше, люди понимали вот эту важность, которой занимаются такие предприятия, как мы, чтобы люди ценили труд, который сегодня много укладывается в нашей стране, в нашей республике, чтобы люди умели ценить. Пераважна Брэсжылбуд узводзіць шматкватэрныя дамы. У распрацоўках дзеляцца планамі Александра Манюк і дамы індывідуальныя, якія маглі б стаць альтэрнатывай жылля, узведзенага з дзяржпадтрымкай. Евгенія Мароз, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія Брэст.